Я не здолею Сэмі. Я ведаю. Гэта ўсё няправільна. Інакш бы нас тут увогуле не было. Але мы тут. Гэта як у старых гісторыях, пані Фрода. У тых, што былі направду. Поўных цемры і небяспекі. У якіх часам не хацелася б ведаць канец. Бо як усё можа скончыцца добра? Як свет можа стаць ранейшым, калі столькі ліха здарылася? Але ўрэшце-рэшт, ён сыходзіць. Гэты цень, нават цемра павінна сысці. Прыйдзе новы дзень. І калі ўзыдзе сонца, яно зазяе яшчэ ярчэй. Такія гісторыі запамінаюцца. Яны нешта значаць. Нават калі ты замалы, каб зразумець чаму. Але цяпер, пані Фрода, я разумею. Я ведаю цяпер. Героі гэтых гісторый маглі шмат разоў адступіць, але не адступалі. Яны працягвалі свой шлях. Таму што яны мелі на што абаперціся. На што нам абапірацца, Сэмі? На тое, што ў гэтым свеце ёсць дабро, пані Фрода. І яно вартае барацьбы.